Гаспадарка АСП філіял «Залатая Дуброва» складаецца з 2 дзеючых фермаў і налічвае амаль 1500 галоў буйной рагатай жывёлы. Раней прадпрыемства трапляла ў поле зроку кантралюючых органаў за недахопаў з утрыманнем статку. Сёлета былыя памылкі выправілі і ферму прывялі ў парадак. Кармоў нарыхтавалі з запасам, але да добрай адзнакі яшчэ далёка. Таксама да гатоўнасці да халадоў адносіцца і выкананне тэхналагічных рэгламентаў пры пастаноўцы сельгастэхнікі на захоўванне. Мехдвор гэтай гаспадаркі налічвае каля 50 адзінак. Ёсць агрэгаты, якія патрабуюць увагі, але, як адзначыла кіраўніцтва, яны будуць адрамантаваны. Дарэчы, у гэтым пытанні да прадпрыемства заўваг няма. Усяго на тэрыторыі Калінкавіцкага раёна зараз 12 сельскагаспадарчых арганізацый, у якіх больш за 60 жывёлагадоўчых аб'ектаў. Праверкі ў іх завершаны, як і ў цэлым па рэгіёне. Работнікі жывёлагадоўчай галіны добра ведаюць, каб зімоўка прайшла паспяхова, неабходна надаваць належную ўвагу умовам утрымання жывёл і рацыёну кармлення. Усе выяўленыя недахопы павінны быць выпраўлены. Пытанне на кантролі пракурораў.